Доброго ранку. Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку. Ой, Сябры, а вы не ведаете, чему наша Таня такая сумная? може, я її хто покривдив? Так ми йому зараз ведаєш що? Ніхто мене не кривдив. А чому тоді ти так тяжко вздихаєш? Ты просто так. У школе каникулы. Я сумую по своих сябрах. Некоторые из них разъехались до бабуль и дядуль. И сустрэнемся мы не ў хуткім часе. Але им можно потелефоновать. Так. Так, можна. Але гэта не тое. А до Нового года ти подрихтувалася? Так, я ўсё даўно падрыхтавала. І падарункі, і вершы, і вопратку святочную. Вось ты якая малайчына. Атрымліваецца дрэнна быць такой адказнай. Гэта яшчэ чаму? Так, чаму? Таму што ў мяне яшчэ столькі спраў, што мне сумаваць няма калі. Я вельмі рада, што до Нового года яшчэ ёсць час. Таня, гэта геніяльна. Што геніяльна? Гэта так добра, што ты ўсе свае справы перарабіла. Зараз возьмешся за мае. Дапаможаш мне сукенку святочную прыгожыць. Мы з табой стравы выберем, якія я буду гатаваць. У пакойчыку маім разам прыбяром. І ты лічыш, што гэтыя твае справы дапамогуць Таню зняць настрой? А чаму не? За справай сумаваць няма калі. Не, нешта я сумняваюся, што мне твой спосаб дапаможа. Дык ты што? Адмаўляйся. Ні ў якім разе. Я дапамагу табе абавязкова. Але мне так сумна. А у мяне ёсць лепшая ідэя. Як узняць твой настрой, Тань? Якая ідэя? Хочаш, каб Таня табе дапамагала? Я першая з ёю дамовілася. Ты пасля мяне зразумеў? Да не хвалюйся, Касечка. Я паспею вам дваім дапамагчы. Але настрой мой гэта наўрад ці палепшыць. Калі Таня ўвесь час будзе такой сумнай, яе не атрымаецца добра упрыгожыць мне святочную сукенку. Яна будзе такая ж сумная, як Танін настрой. Лесік, давай свае прапановы. Што рабіць з настроем нашай сяброўкі? Ну, першы і самы надзейны сродак паглядзець цікавы мультфільм. А я возьму свой дапаможнік камп'ютар і пашукаю цікавую інфармацыю, як нашу прынцэсу Несмяяну Тацяну развесяліць. О, добрый план, Лесик! Таня и вы, сябры, глядим цікавый мультфильм. А ты иди шукай. Танечка, тебе стало крыху весялей? Калі толькі самую крышачку. Гэта вельмі добра. А далей нам патрэбны Лесик. Можа, ён ужо адшукаў сродак, каб цябе развесяліць. Сябры, нагадваю для тых, хто толькі што ўключыў тэлевізор, што наша Таня сёння нешта засумавала. І Лесик пабег шукаць у камп'ютары сродак, каб узняць яе настрой. Лесик, давай ужо хадзі сюды. Так, я ўсё знайшоў. Слухаем уважліва. Каб узняць усім настрой, мы пачынаем зараз жа адзначаць дзень смеху. Сёння? Але ж сёння не 1 красавіка. А для таго, каб у нас дзень смеху быў сёння, нам трэба перанесціся ў Іспанію. А што, у Іспаніі дзень смеху азначаюць 28 снежня? Адзначаюць ты яшчэ як весела. Вось, паглядзіце. Дзеці гэты дзень чакаюць не менш, чым Новы год. Не дазволена паджартоўваць з дарослых, нават з настаўнікаў у школе і з бацькоў. І ніхто за гэта нікому не робіць заўвагі. Таксама ў гэты дзень прынята пераводзіць стрэлкі гадзіннікаў, і таму, хто адпраўляецца ў падарожжа, трэба быць вельмі уважлівым. У кафэ вам могуць падмяніць соль на цукар. А фота людзей, якія ў гэты дзень кідаюць адзін у аднаго мукой на вуліцах Іспаніі, аблятаюць увесь свет. Так гэта незвычайна і весела. Ой, сапраўды, як жа гэта смешна. Дык мы сёння можам узяць муку і кідацца ёй. І будзем таксама смешныя, белая-белая. Кідацца можна і снежкамі на вуліцы. Ад мукі вопратку прыйдзецца доўга чысціць. Сапраўды. Але мы можам перавесці гадзіннік на некалькі хвілін наперад. А навошта? Каб хутчэй паглядзець яшчэ адзін мульцік. Якая ты хитренькая, Танечка. Лесик, каб наш гадзіннік ішоў як трэба, пакуль мы з Таней не пачалі жартаваць, давай, уключай яшчэ адзін мультфільм. І дзякуй табе вялікі, што ўзняў мне настрой. Калі ласка.
Працяг мультфільма ми поглядім криху пазней. А зараз адкажы, Таня, як твой настрой? Я зусім павесялела. А вы, сябры, калі ваш настрой таксама добры, перасвяточны, дык намалюйце яго нам. Придумайте, як ваш настрой выглядае. Можа, як упрыгожаная ёлка, ці як святочны салют, ці як танцуючыя сняжынкі. Придумайте и дошлите нам у Доброранок. Мы будем вельми чакать. Адрасы наши памятаеце? 220 114. Город Минск. Улица Макаенко, 9. Программа Доброранок. Ці можете скарыстацца электронным адрасам добраранок.tv@gmail.com. А самым таленавітым мастакам мы дашлем невялічкія прызы ад нас і часопісаў Няша. А калі хто не вельмі любіць маляваць, дык можа скласці невялічкі вершык пра свой настрой. Так само добрая идея. До речи об вершиках. Таня, а вось ты казала, что выучила новогодний вершик. Так, казала. А давай с тобой разом яго расскажем, коли прыйдзе Дядуля Мороз. Як гэта? Просто ты палову и я палову. Только я меньшую, бо ты уже вывучала, а мне яшчэ вучыць. Кася, па-першае, большай і меншай паловы не бывае. Паловы заўсёды роўныя. А па-другое, чаму ты сама верш не вывучыла? А я не знайшла такі, які б мне спадабаўся, вось. А ты шукала? Па праўдзе кажучы, не вельмі доўга. Кася, а хочаш, я зраблю табе перадсвяточны падарунак? Ой, вядома, хочу, зараз. А які? І гэта будзе значыць, што больш ты мне нічога не падурыш? Ой, нагаварыла. Так, адказваю па чарзе. Падарунак магу зрабіць зараз. А той, што раней падрыхтаваў, падару таксама на Новы год. Лесік, ты такі добры і цудоўны сябр. Лесік, ты сапраўды цудоўны. Давай свой падарунак. Чакай, я вочы заплюшчу, каб сюрпрыз атрымаўся. Всё, неси. Каб атрымаць мой падарунак, табе не трэба заплюшчваць вочы, а трэба навастрыць вушы. Здаецца, я здагадалася, што за падарунак Кася зараз атрымае. А вы, сябры? Вушы? Ты мне нейкае упрыгажэнне на вушы падорыш. Можна сказаць і так, бо прыгожы верш – гэта сапраўдная асалода для вушак. Я так і думала, што падарункам будзе верш. Дык ты хочаш падарыць мне верш? А ты сам яго склаў? Для Касі спецыяльна? Не, я яго прачытаў і вывучыў на ўсялякі выпадак, як запасны. Вось ён мне і спатрэбіўся, каб ты, Кася, стане, яе вершык не дзяліла. Ой, добра, я згодная. А ён не складаны, я паспею яго вывучыць. Не складаны, а вельмі святочны. Яго напісаў Мікалай Кот. Запамінай, называецца верш «Навагодні дзіцячы». Я пачынаю. Весялімся мы сягоння вакол ёлкі навагодняй. Праз мяцель і снег глыбокі. В госці к нам прыйшла здалёк. Цацкі, зорачкі, сняжынкі упрыгожваюць галінкі. Так, цацкі, зорачкі, сняжынкі упрыгожваюць галінкі. Які прыгожы вершык. Мне ён вельмі спадабаўся. Лесік, ты зараз жа павінен са мной пачаць яго вучыць. А як жа нашы гледачы? А ім таксама не пашкодзіць вывучыць на памяць навагодні вершык. Ды яшчэ такіх прыгожых. Кася, вершыкі, мне здаецца, усе дзеткі даўно вывучылі. А хто не вывучыў, знойдзе гэты ці іншы вершык сабе даспадобы і вывучыць яго. А мы што будзем зараз рабіць? Можа, пагуляем у што-небудзь цікавае? Пагуляць мы зараз не паспеем, бо час глядзець працяг мультфільма. Таксама цікавы занятак. Давай, разумнік, уключай ужо. А я вершик уже вывучила. Хочете, расскажу? Яшчэ як хочам, толькі спачатку з нашымі гледачамі развітаемся. У іх таксама шмат перасвяточных спраў. Сапраўды, час нашай праграмы выйшаў. Выйшаў. Хай ваш настрой сёння будзе толькі самым добрым. Каб вы маглі падзяліцца ім з сябрамі. А таксама нагадвайце ўсім, што ў Добраранку канікулаў няма. І мы сустракаемся, як заўсёды, з панядзелка па пятніцу роўна ў 7 гадзін раніцы. У нашым Добраранку!